Больш за 2,5 мільярды долараў патраціць Польша у рамках новай праграмы «Шчыт-Усход» на ўмацаванне мяжы з Беларусю і Расіяй. Пра гэта заявіў прэм'ер суседняй краіны Дональд Туск. Аб'ектыўна Белсаце вітае Віталь Бабін. А што яшчэ сёння ў выданні? Рэзкі рост экспарту паліва ў Расію. Як Беларусь дапамагае Крамлю весці вайну супраць суседняй Украіны? Беларусь напрямую працуе на расійскую абаронку. У сталіцы Зімбабве усталююць першы ў Афрыцы помнік перамогі СССР над фашизмом. Советский Союз он не принимал участие в освобождении Южной Родезии. Более того, Южная Родезия не была под оккупацией нацистской Германии или фашистской Италии. 80 гадоў бітве пад Монте-Касіна. Якую ролю адыгралі ў ёй беларусы? Это были былые вязни сталинских лагеров. Мазырскі нафтаперапрацоўчы завод актыўна працуе на экспарт. Ва ўмовах закрытых рынкаў Еўразвязу і Украіны выйсцем сталася Расія. Як так адбылося? І прычым тут вайна Расіі супраць Украіны, разбіраўся Ян Федарович. Мазырскі НПЗ моцна нарасціў вытворчасць паліва, у тым ліку авіяцыйнага. Цягам апошніх 10 дзён яго актыўна адпраўляюць чыгункай у Расію. Справаздачыцца супольнасць чыгуначнікаў Беларусі. К счастью, сегодня работает без перебоев, модернизированный, и вы заправляете с топливом Мозырского НПЗ. Ад станцыі Барбароў, што на поўдзень ад Мазыра, цягнікі з палівам з беларускага НПЗ рушаць у Расію адразу ў некалькіх кірунках. Першы ў бок Санкт-Петербургу і Петразаводску, другі ў бок Масквы і Падмаскоўя, трэці ў бок Курску. Акурат у апошнім месціцца вайсковы аэрадром, адкуль узлятаюць самалёты з кіраванымі авіябомбамі для атак на Украіну. Калі мы кажам пра Мазырскі НПЗ, то гэта, ў прынцыпе, калі мы будзем казаць пра ўвесь аб'ём, то гэта будзе каля сети 9-10 миллионов тонн штогод. И это будет давать каля, я не веду, 1-2 миллиардов прыбытку докладно. Гэта адбываецца на фоне знядзеяння аб'ектаў нафтавай інфраструктуры па ўсёй Расіі. Прычына атакі украінскіх беспілотнікаў. Так, у гэтую пятніцу пацярпеў новарасійскі мазутны завод. У той жа дзень пасля серыі трапных удараў спыніў працу нафтаперапрацоўчы завод у Туапсе. Прычым НПЗ ў Туапсе першы раз робіцца мішэнню ЗСУ. Пасля атакі ў студзені ён не працаваў ажно 3 месяцы. Агулам ад пачатку года Украіна здзейсніла некалькі дзесяткаў атак на аналагічныя аб'екты ОРФ. Росія відчуває на собі серйозну нестачу. Расія адчувае сур'ёзны недахоп нафтапрадуктаў любога прызначэння. Яна з краіны чыстага экспарцёра нафтапрадукцыі паступова можа ператварыцца ў імпарцёра. Усё гэта прымушае яе звяртацца да імпарту нафтапрадукцыі з іншых краінаў, або нават не чыстай нафтапрадукцыі, а перапрацаванай, якую немагчыма вырабіць цяпер у спакойных умовах на НПЗ ў еўрапейскай частцы РФ. Для патрэбаў расійскага вайсковага сектару на поўніцу працуюць не толькі беларускі НПЗ, але і абаронныя прадпрыемствы. Як вынік, расце ВУП Беларусі. Ад студзеня да красавіка плюс 5,1%. Вся расійская эканоміка працуе на гэтых шальных военных грошах. І тут Беларусь якраз таки датычыцца даволі... І Беларусі гэта датычыцца напрамую. То есть Беларусь напрямую працуе на расійскую абаронку, і мы не ведаем абсяг, таму што гэта і паліва, гэта і камплектуючыя, гэта і розныя абсталяванні, все, што можна. Але ці ёсць рызыка, што ЗСУ могуць разглядаць як законную цэль, напрыклад, Мазырскі НПЗ, прадукцыю з якога выкарыстоўваюць расійскія бамбавальнікі, пры тым, што сам завод месціцца акурат непадалёк мяжы з Украінаю? Я не думаю, тому що... Я так не думаю, бо ў гэтым выпадку гаворка вядзецца не пра наўпростую агрэсію Беларусі супраць Украіны. Якщо це відбудеться, хоча це мінімальна вірогідність... У выпадку, калі такое адбудзецца, хаця гэта і малаімаверна, толькі тады гэта будзе падставай, каб наносіць адпаведныя ўдары па тэрыторыі Беларусі, і ў першую чаргу, вядома, па НПЗ. Полякам и прочим покрикивают: давайте по Мозыру ударим, по НПЗ. Они же агрессору поставляют топливо для военных нужд, в том числе. Наша законная цель
Цягам апошніх гадоў на НПЗ ў Мазыры прайшоў працэс мадэрнізацыі вытворчасці. Да таго ж летась там зладзілі капітальны рамонт. Аднак пасля страты ўкраінскага рынку і ўвядзення санкцыяў НПЗ быў ва ўразлівым стане. Выглядае, зараз сітуацыя палепшыцца. Ян Федарович, Белсад. Беларуская амбасада ў Эстоніі часова прыпыняе працу сваёй консульскай службы. Гаворка пра выдачу візаў і дакументаў, а таксама іншыя консульскія дзеянні. Дыпламатычнае прадстаўніцтва тлумачыць гэта тэхнічнымі прычынамі і абяцае дадаткова паведаміць аб узнаўленні консульскай працы. У выпадку экстрэнных сітуацыяў беларусам рэкамендуюць звяртацца ў найбліжэйшую амбасаду Беларусі ў Хельсінкі або ў генеральнае консульства ў латышскім Дзвінску. Першы ў Афрыцы помнік перамозе СССР у Вялікай Айчыннай вайне адкрыецца ў Зімбабве. Манумент усталююць на захадзе сталіцы краіны Хараре. Чаму выбар упаў менавіта на гэтае месца, якое дачыненне савецкія войскі маюць да Зімбабве, высвятляла Кацярына Гардзеева. Помнік перамозе СССР над фашызмам у Вялікай Айчыннай вайне паставіць у сталіцы Зімбабве Хараре. Паведамляюць праўладныя расійскія і беларускія СМІ. Улады паўднёва-афрыканскай краіны называюць гэтую ідэю цалкам лагічнай. Але ёсць нюанс. Просто никакой связи. Потому что, да, Зимбабве, тогда это еще была Южная Родезия, колония Великой Британии. Ну, Южная Родезия принимала участие во Второй мировой войне на разных фронтах. Но воевали они в составе, понятно, британских войск, явно не советских войск. Соответственно, то есть Советский Союз, он не принимал участие в освобождении там Южной Родезии. Более того, Южная Родезия не была под оккупацией. Манумент з бронзы распрацоўвае студыя Грэкава, група мастакоў Міністэрства абароны Расіі. Чакаецца, што 20-метровы помнік узвядуць у заходняй частцы Харарскага музея вызвалення Афрыкі. Установы, якая ў асноўным займаецца праблемамі апартэіду. Дырэктар музею Куама Музауазе растлумачыў датычнасць помніку ў гонар савецкіх вайскоўцаў да іншых размешчаных там экспанатаў. У Афрыцы добра памятаюць, што менавіта поўная параза, якую СССР нанёс гітлераўскаму фашызму, натхніла народы чорнага кантыненту на нацыянальна-вызваленчую барацьбу, дала надзею скінуць каланіяльнае ярмо і зноў зрабіцца гаспадарамі ў сваёй хаце. Почему вот этот нарратив по поводу борьбы с нацизмом и подпрягается сюда апартеид? Потому что Советский Союз представлялся как государство, которое, мол, освободило пол Европы. Советский Союз не владел колониями в Африке. Более того, даже Российская империя не владела колониями в Африке. Поэтому это активно эксплуатируется сейчас Российской Федерацией. Сёння Зімбабве мае моцныя палітычныя сувязі з рэжымам Пуціна. У сакавіку 2018 года міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў наведаў Харары з афіцыйным візітам. Праз год у Сочы завітаў прэзідэнт Зімбабве Эмерсон Мнангагва. Адносіны паміж краінамі асабліва пацяплелі пасля пачатку паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. Цяпер Расія зразумела у той сітуацыі, у якой яна апынулася, ёй просто ліхаманкава патрэбна нейкая палітычная падтрымка, у тым ліку ў міжнародных інстытутах, і у тым ліку па тэмах, звязаных з вайной ва ўкраіне, з тэмай звязанай з санкцыямі і гэтак далей. Рэжым Лукашэнкі таксама спрабуе навязаць культурныя і эканамічныя ўзаемаадносіны Зімбабве. Краіны прымаюць афіцыйныя візіты адна адной і рапартуюць пра падпісанне чарговых пагадненняў. Цягам апошніх 2 гадоў дасягнутыя дамовы ў галінах прамысловасці, гандлю, сельскай гаспадаркі, энергетыкі, транспарту і здабычы карысных выкапняў. У Лукашэнкі ў першую чаргу таксама інтарэсы палітычныя, ён тым самым дэманструе сваю актыўнасць. Ну і зноўку плюсікі, вось гэтыя бонусы, гэта доступ да карысных выкапняў, да каштоўных камянёў, каштоўных металаў. Вось, і магчымасць папоўніць рахунак сямейны. Пакуль у Зімбабве плануюць узвесці савецкі манумент, у еўрапейскіх краінах падобныя помнікі, сімвалы расійскай агрэсіі, дэмантуюць. Летась МУС Расіі нават абвесціў у вышук больш за 40 палітыкаў з краінаў Еўразвязу, якія падтрымалі знос такіх помнікаў. Кацярына Гардзеева, Белсад.
26 тысяч жыхароў Новороссийску на нейкі час засталіся без святла. Прычынаю быў пажар на падстанцыі Кірылаўская, паведамляюць мясцовыя ўлады. Тэлеграм-канал Астра звяртае ўвагу на тое, што ўначы над горадам чулі гукі дронаў. Тым часам аналітыкі Інстытуту вывучэння вайны зазначаюць, што забарона ЗША біць заходняй зброі па расійскіх тэрыторыях сур'ёзна падрывае здольнасць Украіны бараніцца ад наступу акупантаў на харкаўскім кірунку. У сваю чаргу Владзімір Зеленскі заявіў, што ЗСУ маюць толькі чвэрць таго, што ім неабходна для абароны сваёй тэрыторыі з пункту гледжання паветранай абароны. Паводле прэзідэнта Украіны, каб мець парытэт з Расіяй, краіне неабходна мець 120-130 знішчальнікаў F-16 або іншых сучасных самалётаў. Сёння ж расейцы працягвалі абстрэльваць украінскія гарады. Серыя выбухаў прагучала ў Харкаве. Некалькі чалавек у выніку атакі параненыя, сярод іх дзеці. Цяпер пераносімся ў Грузію. Прэзідэнтка Саламе Зурабішвілі наклала вета на скандальны закон о празрыстасці замежнага ўплыву, які парламент Грузіі раней прыняў у 3 чытаннях. Паводле яе, у сваім духу гэты закон расейскі і уяўляе сабою перашкоду для еўрапейскага шляху развіцця краіны. Зурабішвілі паведаміла, што ўжо сёння закон скіравалі ў парламент. Разам з тым, у кіроўнай партыі «Грузінская мара» ёсць дастаткова галасоў, каб скасаваць гэтае вета. Калі і пасля гэтага прэзідэнтка не падпіша закону, яго падпіша і апублікуе старшыня парламенту. Закон о празрыстасці замежнага ўплыву крытыкуецца міжнароднымі еўрапейскімі структурамі, а ў самой Грузіі яго прыняцце выклікала шматтысячныя пратэсты. 80 гадоў мінула з адной з найбуйнейшых баталій у заходняй Еўропе. І пераможцамі былі ў тым ліку і беларусы. Гістарычная бітва, у хадзе якой польскі армейскі корпус пад камандаваннем генерала Андерса разбіў сілы вермахту, адбылася пад Монте-Касіна. Тэму працягне Наста Печанькова. 80 гадоў таму адбылася адна з самых кровапралітных баталій у Другой сусветнай вайны – бітва пад Монте-Касіна. Тады нашыя суайчыннікі ў складзе польскай арміі змагаліся за вольную ад нацызма Еўропу і перамаглі. Ушанаваць памяць герояў бітвы пад Монте-Касіна, у тым ліку сваіх землякоў. Беларусы Варшавы урачыста ўсклалі кветкі да помніку ў гонар палеглых ваяроў. Бітва сведчыць аб тым, што вайна адбывалася не толькі на ўсходзе, як гэта нам пытаюцца сёння данесці расійскія і беларускія прапагандысты. Яна адбывалася і на розных тэатрах, у тым ліку у паўднёвай Европе. І ў гэтай бітве таксама ўдзельнічалі беларусы, што уводзіць нас у сусветны кантэкст. Тады, 80 гадоў тому назад, палякі, беларусы, украінцы перамаглі нацыстаў, але эта перамога не дала свабоды, тому што Захад меў саюзнікам злачынца Сталіна. Бітва пры Монте-Касіна завяршылася 18 траўня 1944 года. Тады жаўнеры арміі генерала Андерса прарвалі лінію Густава, нямецкія ўмацаванні на шляху да Рыму. Перамога над гітлераўцамі дала магчымасць вызваліць вечны горад, а пазней і ўсю Італію. Аднак якою цаною? Аб зацятасці гэтых баёў сведчаць страты. На працягу ўсяго некалькіх дзён польскі корпус страціў каля 1000 жаўнераў забітымі і каля 3000 параненымі. Пэўная частка жаўнераў таксама знікла без вестак. Сярод палеглых у бітве пры Монте-Касіна былі прынамсі 180 этнічных беларусаў. Да другога польскага корпусу пад камандаваннем Владыслава Андерса нашыя землякі з заходняй Беларусі далучыліся ў 1941. Тады Савецкі Саюз і польскае кіраўніцтва ў выгнанні падпісалі пагадненне аб стварэнні арміі з грамадзянаў, падзелены паміж Масквой і Берлінам Польшчы. Яны былі вязнямі сталінскіх лагераў. Гэта былі ваеннапалонныя польскай арміі, якія апынуліся ў савецкім палоне ў верасні 1939 года, а таксама ахвяры 4 дэпартацый, якія адбываліся з заходняй Беларусі у глыб Савецкага Саюзу у 1940 і 1941 годзе. Пасля вайны частка жаўнераў з арміі Андерса засталася на захадзе. Тых жа, хто падаўся савецкай прапагандзе і вярнуўся дадому, чакала дэпартацыя ў Сібір і Казахстан. Паводле гісторыка Паўла Церашковіча, менавіта гэты факт ёсць адной з прычынаў неўшанавання ў сучаснай Беларусі памяці ваяроў, якія змагаліся з нацызмам у складзе польскай арміі. А па-другое, тая кампанія, якая вядзецца ў Беларусі супраць палякаў,
супраць польскай мовы, забараняюць нават курсы польскай мовы, вось, руйнуюць вайсковыя могілкі. Зразумела, ў гэтым кантэксце згадваць пра бітву пад Монте-Касіна проста ідэолагам незручна. Пакінуў гэты свет і апошні беларус, які ўдзельнічаў у бітве пад Монте-Касіна, Якуб Конан. Ён памёр у 2012 годзе ва ўзросце 99 гадоў і пахаваны пад Маладзечным. Наста Печанькова, Белсат. Дорожно-транспортное здарэнне, прычына якіх ёсць выхад дзікай жывёлы на праезную частку, з'явы, на жаль, нярэдкія. Паводле Дзяржаўнай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету асцярогу выклікае штогадовы рост іх колькасці. Чаму адбываюцца падобныя ДТЗ і як іх пазбегчы, мы разбіраліся ў наступным матэрыяле. Боже, какая милота. Ага, красавчики. Жывёліны амаль заўсёды перасякаюць дарогі ўначы, калі рух транспарту менш інтэнсіўны. У гэты час яны шукаюць ежу і спрабуюць пазбегчы сустрэчы з людзьмі і драпежнікамі. Але сканцэнтраванымі кіроўцы маюць быць у любы час сотняў. Нечаканы гость можа з'явіцца перад вашым аўтам. Соблюдение скоростного режима и такая неспешная езда, она не раз спасала и автомобиль, и жизнь, потому что не один раз были такие случаи, когда и косули те же, и лоси выходили на дорогу, и если бы скорость была бы очень высокой, то, возможно, было бы столкновение с ними. Менавіта на травень-чэрвень прыпадае пік дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам капытных, казуль і ласёў. Аператар зялёнага тэлефону, інфалініі, што дапамагае беларусам самастойна развязваць экалагічныя праблемы, тлумачыць, чаму дзікія жывёліны неадэкватна паводзяцца на дарогах менавіта ў гэты час. Апроч відавочнай прычыны, вось гэта пошук ежы, увесну жывёлы перамяшчаюцца яшчэ ў пошуках спрыяльнага месца для цялення. І гэты перыяд цялення, калі там ласіхі і казулі нараджаюць дзяцей, яны адбываюцца якраз у траўні-чэрвені. Адметна, што ласіха адганяе ад сябе дзіцянятаў, якім споўніўся год. У гэты перыяд яна займаецца толькі нованароджанымі. У выніку маладыя, аднагадовыя ласі ў пошуках ежы робяцца частымі гасцямі на дарогах. Лепш быць у гэты перыяд, адпаведна, уважлівым на дарозе і звяртаць увагу на дарожныя знакі дзікія жывёлы. Вось. Пры з'яўленні жывёлы нельга сігналіць і спрабаваць аб'ехаць жывёлу. Паводзіны казулі і лася могуць быць непрадказальныя. Што рабіць, калі ўсё ж такі здарылася непрыемная сітуацыя і вы трапілі ў дарожна-транспартнае здарэнне з удзелам дзікай жывёліны? При дорожно-транспортном происшествии с животными нужно вызывать полицию или ГАИ, которые приедут и оценят ситуацию правильно, потому что если вы, допустим, сбили животное и уехали, то это может привести потом к каким-то санкциям. Удзельніку такога ДТЗ нельга пакідаць месца здарэння і куды-небудзь перамяшчаць тушу жывёліны. Амаль у 100% выпадкаў у такіх аварыях кіроўца прызнаецца невінаватым, таму што прадбачыць паводзіны жывёлы немагчыма. Але грошы на рамонт уладальнік пацярпелага аўта можа атрымаць толькі пры наяўнасці страхоўкі каска. Абавязковая страхоўка грамадзянскай адказнасці ў гэтым выпадку не працуе. Што ж да статыстыкі ДАІ, летась у Беларусі зафіксавалі больш за 3370 дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам жывёлінаў. У выніку загінула амаль 2300 казуляў, 915 ласёў, 150 кабаноў і 98 аленяў. Асобнай статыстыкі таго, колькі пры гэтым пацярпела кіроўцаў і пасажыраў, няма. Алесь Яшчанка, Павел Алейнікаў, Белсат. Сёння ў Беларусі, як і ў шмат якіх краінах свету, адзначаецца ноч музеяў. У адрозненне ад падобных культурніцкіх пляцовак у заходніх краінах, айчынныя музеі далёка не заўжды прапаноўваюць бясплатныя імпрэзы. Гэтак з больш чым 100 музеяў, якія бяруць удзел у акцыі, бясплатна можна наведаць толькі 20. Пры гэтым амаль усе яны месцяцца ў раённых цэнтрах. У Гомлі выставачныя пляцоўкі прапаноўваюць квіткі ад 10 рублёў, у Магілёве ад 6 да 10, у сталіцы ўваход пачынаецца ад 7 і даходзіць
даходзіць да 25. А ў горадні, да прыкладу, музей гісторыі рэлігіі прапаноўвае праграму ад 20 до 40 рублёў за чалавека. На звонок журналіста порталу «Зеркало» чыноўніца з Міністэрства культуры адказала, што ў рамках акцыі «Ноч музею» праходзіць не толькі наведванне экспазіцыяў, але і канцэрты ды майстар-класы, на якія затрачваюцца фінансавыя сродкі, таму уваход платны. Это апошняя інфармацыя на сёння. Дзякуем вам за ўвагу, добрага вечара і заставайцеся з Белсатам.